Стогадовы юбілей сёння адсвяткавала жыхарка Гомеля, ветэран вялікай айчыннай вайны Ганна Волкава. Яе дзяцінства супала са станаўленнем савецкай улады. Ганна Іванаўна нарадзілася ў невялікай вёсцы ў Калужскай вобласці. Пасля раскулачвання яе сям'ю адправілі ў Сібір. У Татарску яна скончыла школу і працавала на чыгунцы. Пасля пачатку вялікай айчыннай вайны яе муж Александр пайшоў на фронт, а Ганна засталася працаваць у тыле на абаронную прамысловасць. На шчасце, абодва здолелі выжыць. У пошуках лепшага жыцця яны пераехалі ў Кемераўскую вобласць працаваць на вугальным разрэзе. Выгадавалі траіх дзяцей. Пасля выхаду на пенсію дзеці забралі бацькоў жыць у Гомель побач з імі. Ганна Іванаўна ўжо аўдавела, аднак мае вялікую сям'ю – 5 унукаў і 6 праўнукаў. Наведваць яе таксама не забывае моладзь і прадстаўнікі грамадскіх арганізацый. Надо жыць так, как ты желаешь сам себе, чтобы долго жить, чтобы много работать на работе, на дома, везде, чтобы успевать. Вот это тогда человек будет долго помниться. Я очень довольна, что меня еще не забывают. Ва ўрачыстай абстаноўцы Ганні Волкавай сёння ўручылі новы пашпарт тэрмінам дзеяння ў 25 гадоў.